падарожжа праз час у свет, дзе мудрость стагоддзяў пераплятаецца з інавацыйнай сучаснасцю. Представляем вам проект, які раскіне таямніцы і спадчыну адной з самых загадкавых і самабытных з'яваў нашага краю. Смаргонскія найгрышы, Мядзведжая акадэмія да нашых дзён. Чуеце? Гэта не проста шум. Гэта пульс зямлі, які забіўся тут на Смаргоншчыне больш за 300 гадоў таму. А можа, гэта гучыць гісторыя? Не на старонках падручніка, а насамрэч. Наш даследчаны праект – гэта спроба пачуць голас роднага краю, які не змаўкае ўжо некалькі стагоддзяў. Вы ж ведаеце пра тое, што ў нашага раёну свой унікальны уласны голас. І што ў Смаргонях танчылі нават мядзведзі. Так, усё пачалося з таямніц Смаргонскай Мядзведжай акадэміі. Менавіта там, пад рытмічныя ўдары бубна і вострых мелодый, нараджаўся асаблівы драйв, які мы сёння называем смаргонскімі найгрышамі. Гэта не проста старажытная мелодыя, а унікальная традыцыя, якая ў 2021 годзе была прызнана нематэрыяльнай дзяржаўнай каштоўнасцю Рэспублікі Беларусь. Живем у маляўнічым аграгарадку Жодзішні, дзе людзі старэйшага пакалення яшчэ памятаюць старадаўнія традыцыі. Мы вывучаем, захоўваем і зберагаем спадчыну сваіх продкаў. Нам стала цікава, у чым сакрэт гэтай музыкі і ці ведаюць аб ёй нашы сябры. Чаму пад гэту музыку да гэтага часу хочацца танцаваць нам? Наш даследчаны праект – гэта не проста сухія факты, а пошук жывой ніткі, якая звязала паміж сабой некалькі пакаленняў людзей. Гэта адказ на пытанне, хто тыя людзі, што трымалі смык 100 гадоў таму, і чаму іх музыка прымушае сэрца біцца хутчэй. Ад музыкаў самавучак да сучасных майстроў. Гэтая дыстанцыя ў стагоддзі пераадольваецца адным рухам смыка. Мы шукалі гэта рэха ў архівах, але знайшлі яго ў людзях. Владислав Иванович Будько, 1919 года народження, чоловік-легенда, унікальний смаргонський музика-самовучка, який навіть сам виробляв скрипки і до апошнього дня життя, починаючися, займався сьогодні саморобною скрипку і починав грати. Гэтым уже і заканчився його день. Ён іграв мелодії, які чув з дитинства. Владислав адчував мелодії серцем, тому що апошні годи життя музика нічого не чув. Ён був ярким представником місцевих музиків і більшу частину життя грав своїм музичною капеллой, танці і весілля по усій окрузі. У 90-х годах його виконательське мистецтво з руки на руку перейняв мультиінструменталіст Числав Альфонсович Джих. Работа над проектом осуществлялася у 5 основних модулях. Ритм навчання або музичний код Мядзведжай академії, збор і фіксація матеріалу з допомогою фото, відеотехніки, навідування музеїв. Музична ремка або найбільше скрозь стагоддя, розшифровка аудіо і відеоматеріалу і навчання методиці з руки на руку. Живі голоси найгрішів, знайомство з сучасними носьбитами традиції, вилучення їх діяльності. Амбасадори традиції або найгрішбум, популяризація і актуалізація сярод одногодків. Фестивальний талакан. У
удзел у фестывалях і конкурсах рознага ўзроўню. У межах проекта было вывешено десятки документов, листов, газетных выразок, аудио и видеоматериалов. Мы сустракаліся з мясцовымі жыхарамі, збіралі вусныя гісторыі, наведвалі месцы, звязаныя з найгрышамі. Падрыхтавалі праект і відэаролікі. Провели анкетование сярод вучняў нашей школы и средней школы номер 2 города Смаргоні. Ці ведаеш ты музыку сваёй малой радзімы? І параўнальны аналіз найгрышаў з сучаснай музыкай. Галасы Смаргоншчыны учора і сёння з удзельнікамі узорнага фальклорнага гурта «Нальшчанчка». А галоўнае, мы самі сталі носьбітамі гэтага унікальнага стылю. Можем з упевненістю сказати, робота над проєктом змінила нас. І тепер смаргонські найгрыші – гэта частка нашего сучасного життя. Мы верим, что найгрыши – это не просто сторонка истории, а живая крыніца натхнення. Наш доследчий проект скончений, але смаргонські найгрыші толькі набирають свой моц. Гэта ваш культурны код. Музыка, якая гучала раней і не змаўкае цяпер. Бо пакуль мы помнім яе, яна будзе гучаць. Слухайте свое. Беражыце сваё. Бо пакуль мы граем,